Лука не здолеў стрымаць слёзы. Джокер не атрымае MVP. Каму дастанецца Купер Флэг? Шановнае гаспадарства, вітаю! З вами Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Вясна набірае свае абароты, а гэта значыць, што прыйшоў час даведацца, якія ж навіны і падзеі патрапілі ў рубрыку «Автоп месяца» за красавік 2025 году. Ну што, пагналі! У ноч на 10 красавіка Лука Дончыч павярнуўся ў Даллас, але ўжо ў якасці гульца Лос-Анджелес Лейкерс. Перад пачаткам матчу Мэверыкс прадставілі кранальнае трыб'ют-відэа на гонар славенца. Настолькі кранальнае, што Лука не здолеў стрымаць слёзы. Hey, my baby, how'd you like your coffee? Is it a little Kareem? Doncic pulls up, three-pointer. Bang! Bang! It's good! How you feeling, Luka? Amazing. Што праўда, па выніку гэта не зрабілася істотнай перашкодай для Дончыча, які накідаў у кошык свайго былога клуба, што так нечакана абмяняў яго, цэлых 45 ачкоў. Чарговы месяц, чарговы рэкорд ветэрана Сан-Антоніо Спёрс Крыса Пола. У ноч на 14 красавіка Пол выйшаў у старце ў апошнім для тэхаскай каманды матчы рэгулярнага сезону супраць Таронта. І тым самым зрабіўся першым у гісторыі NBA гульцом, які падчас свайго 20-га сезона ў лізе выходзіў у стартавым складзе каманды ува ўсіх 82 матчах рэгуляркі. А гледзячы на тое, што завяршаць кар'еру Крыс, верагодна, не збіраецца, магчыма, у наступным сезоне ён здолее ізноў патрапіць у рубрыку «Автоп месяца». Лідар Денвера Нікола Йокіч, як мы ўсе ведаем, праводзіць проста фенаменальны сезон. І зноў, не абмінуў яшчэ адным рэкордам серб і красавік. Так, Нікола адзначыўся ў гэтым сезоне паказчыкамі ў амаль 30 ачкоў, лічы 13 падбораў і крыху больш за 10 асістаў у сярэднім за матч. І тым самым зрабіўся ўсяго трэцім гульцом і, дарэчы, першым цэнтравым за ўсю гісторыю лігі, які завяршыў рэгулярку з трыпл-даблам у сярэднім за гульню. Раней такое дасягненне падкаралася толькі легендарнаму Оскару Робертсону і цяперашняму сукамандніку Йокіча Расселу Уэстбруку. Калі пасля такога сезону Джокер не атрымае MVP, гэта будзе максімальна несправядліва. Цяпер ужо былы гулец універсітэта Дюка і безальтэрнатыўны фаварыт на першы нумар сёлетняга драфту Купер Флэг 22 красавіка афіцыйна абвясціў аб сваім выхадзе на драфт 2025. Прызнаны найлепшым гульцом на ўзроўні старэйшай школы ў прошлым годзе і найлепшым гульцом на універсітэцкім узроўні сёлета, Флэг завяршыў сезон у NCAA з паказчыкамі ў 19 ачкоў, 7,5 падбораў, 4 асісты і па 1,5 блокшоты і перахопы ў сярэднім за матч. Найбольшыя шансы на здабыццё Купера на драфце маюць Юта, Вашынгтон і Шарлот. Але, як мы памятаем з прошлага года, лёсаванне, якое, дарэчы, адбудзецца ў ноч на 13 траўня, можа скончыцца трыумфам і для каманды з 3% шансамі на поспех. Як лічыце, каму дастанецца Купер Флэг? Пішыце вашыя варыянты ў каментарах.
па стане на канец красавіка нам ужо сталі вядомыя ўладальнікі часткі індывідуальных узнагарод рэгулярнага сезону 2024-2025. Так, 27-гадовы абаронца Бостон Селтикс Пейтон Прычард быў названы найлепшым запасным гульцом NBA. Прычард у гэтым сезоне праводзіў на пляцоўцы ў сярэднім крыху больш за 28 хвілін, за якія набіраў прыблізна 14 ачкоў і паказваў вельмі добрую рэалізацыю трохачковых кідкоў, амаль 41%. Найлепшым гульцом у клатчы сезону 24-25 быў прызнаны адзін з лідараў Нью-Йорк Нікс Джейлен Брансон. У напружаных канцоўках Джейлен паказваў найлепшую рэзультатыўнасць у лізе – 5,6 ачкоў пры амаль 52% рэалізацыі кідкоў. Іван Моблі з Кліўленда у свае 23 гады зрабіўся найлепшым абарончым гульцом NBA. На рахунку Моблі 18,5 ачкоў, больш за 9 падбораў, 1,6 блокаў і амаль 1 перахоп у сярэднім за гульню. Найлепшым навічком сезону быў практычна аднагалосна прызнаны абраны пад 4-м нумарам на прашлагоднім драфце абаронца Сан-Антонія Спёрс Стэфон Касл, які ў сваім дэбютным сезоне праводзіў на пляцоўцы амаль 27 хвілін і набіраў прыблізна 15 ачкоў і 5 падбораў, а таксама крыху больш за 4 рэзультатыўныя перадачы і амаль 1 перахоп у сярэднім за гульню. Імёны ж уладальнікаў астатніх індывідуальных узнагарод па выніках гэтай рэгуляркі мы з вамі даведаемся ўжо ў траўні, і яны дакладна будуць у наступным автопе месяца. Вось такія навіны і падзеі ўнутры і вакол NBA увайшлі ў красавіцкі автоп месяца. А чым для вас адзначыўся экватар баскетбольнай вясны? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту, глядзіце плэй-офф NBA і хай будзе баскетбол!